Будаўніцтва малочна-таварнага комплекса «Будкі» – один з найбуйнейшых інвестыцыйных праектаў у сельскай гаспадарцы Нараўлянскага района. Комплекс разлічаны на 3160 галоў, з якіх 1024 дойнага статка. Зараз уся ўвага на трэці пускавы комплекс. Будаўніцтва гэтага этапу завершана на 95%. Будаўнікі адразу возводзяць некалькі аб'ектаў. З жніўня 2024 года ўжо працуюць першыя два пускавыя комплексы. Яны ўключылі кармавыя склады, даільна-малочны блок, целятнікі і інжынерную інфраструктуру. Але будоўля – гэта не толькі аб'екты, але і людзі, якія працуюць і бачаць вынік. Пасля здачы трэцяга пускавога комплексу, якая плануецца ў бліжэйшыя некалькі месяцаў, будаўнікі прыступяць да чацвёртага і пятага. Яны стануць лагічным працягам развіцця комплексу. Новая ферма – гэта не толькі сучасная прадукцыя, але і новыя працоўныя месцы для жыхароў раёна. Будаўніцтва новых комплексаў адкрывае перспектывы для развіцця рэгіёна і паляпшае яго эканамічны патэнцыял.